Вертаемся праз 60 секунд. Ах, Ледыя, ты напэўна шакаваная? Тым як добра ўсё ідзе. У меня унікальны талент. Ты ж з гэтым не паспрачаешся? Калі ласка, збярыся, Дэрід. Наперадзе яшчэ ўцёкі гудзінь. Памятаеш, што казаў Джордан? На рэпетыцыі ты памылылюся. Ведаеш, звычайна пазітыўны настрой, лишь я Не кахаю бывае. мотивацию. О, Джордан, Дэрід, ты здзіўлен поспехам шоу? У меня феноменальны яны талант. перапынілі пралерку без кекі. Калі гарэлка адыдзе хоць на сантиметр, ты Пра ведаеш, што што ты? пройдзе. Што Ён пройдзе? разаб'ецца. Размроіўся, усё пад кантролем. Я прадзюсар. Чаму ты гэта мне не сказаў? Але яму трэба немагчымае. Немагчымага не бывае. Кожны раз, калі я придумаю трук, вы падымаеце шум, зачыняецесь у майстэрні, а потом вуаля, все магчыма. Гей, слухай, давай без воля. Тоўсты індык. Джекі, он готовы? Тихо, Джордан, и не строй твар. Якой твар? Всех забыться. Вось Сильнофьячик. як. Дзей, Дякуй. коли ты помрешь, я возьму картки мафии. Ясно. Сустрэнемся заўтра і паговорым, што такое пазітыўны настрой. Ніякай матывацыі. Эфир праз 5-4-2. Сёння я паспрабую паўтарыць уцёкі, якія здзейсніў Гары Гудзіні ў Нью-Йорку роўна 100 гадоў таму. Так, дарэчы, прывітанне, Мазыр! Мы ў прамым эфіры з Лос-Анджелес. Усей павазе да Гары, я ускладню яго трук. Мне заважаць вочы, гэта відавочна. А на тросе будуць уключаны гарэлкі. Яны будуць гарэць роўна 9 хвіліны. Калі тросы згараць, а я не выберусь, ну, вам будзе што абмеркаваць за сталом. Джордан? Гарэлка страціла мацаванне. Джордан, спыняю. Не трэба, все нормально. Джордан, спыняй! Так, спыняй. Стойце, стойце. Ён разаб'ецца. Так ведаю я. Ёсць слова, якім чараўнікі не карыстаюцца, а мне яно падабаецца. Гэта абра-кадабра. Вуаля, да пабачэння, Лос-Анджелес!